Дагэтуль малавядомай старонкай беларускай найноўшай гісторыі застаецца пасляваенны антыбальшавіцкі супраціў. Распачаўшыся летам 44-га, ён працягваўся амаль да канца 60-х гадоў. Тысячы беларускіх патрыётаў узялі ў рукі зброю, каб змагацца за незалежнасць сваёй бацькаўшчыны ад бальшавіцкіх акупантаў. Аперацыя ў Наваградку сталася добрым прыкладам баявых здольнасцяў беларускіх партызанаў. Сакавік 1948 года. Наваградчына. Некалькі спалучаных атрадаў арганізацыі «Чорны кот» агулам да 170 чалавек здзяйсняюць напад на Наваградак. Іх мэта вызвалення з турмы МКБ арыштаваных удзельнікаў супраціву. У тагачасным Наваградку знаходзілася адна з базаў спецаддзелу МГБ, якая налічвала каля 500 байцоў. Напад лясных братоў на Наваградак стаўся для саветаў вялікай нечаканасцю. Беларускія партызаны падышлі да гораду незаўважнымі. Яны ціха здымалі вартавых і мэтава нападалі на асобныя будынкі, між іншых кашары. Партызанамі утрымлівалася частка гораду да таго моманту, пакуль не былі вызваленыя вязні турмы МГБ. Пасля гэтага яны хутка пакінулі Наваградак і адышлі ў лясы. Савецкі бок страціў у баю забітымі каля 300 байцоў МГБ. Партызаны 15 чалавек.